Прывітанне, паважанае гаспадарства. Мы зараз сёння 25 красавіка 2024 года мы распачынаем адкрытую прэс-канферэнцыю, якая з'яўляецца натуральным працягам пасяджэння выбарчай камісіі, якое адбылося некалькі гадзін таму, а дакладна пачалося о 12 по цэнтральна-еўрапейскаму часу. І зараз камісія не ў поўным складзе ў нас знаходзіцца, толькі тры чальца. Гэта Алена Філатава, Зміцер Лазавік і я, старшыня камісіі Алена Прыходзька. Таму мы даем такую, можна сказаць, адкрытую справаздачу аб тым, што адбылося цягам гэтага часу, і мы гатовы адказваць таксама на вашыя пытанні, таму, калі ласка, задавайце іх, і будзе ў нас такі інтэрактыў, калі гэта магчыма. Я проста, шчыра кажучы, не ведаю, адкуль да нас гэтыя пытанні будуць паступаць, таму што я не ведаю, глядзяць нас людзі, не глядзяць, можа, мы тут самі з сабой знаходзімся і самі сабе справаздачы даем. То калі б якое тлумачэнне было, там хаця б там тэксцікам у чаце, там ці што, было бы добра. Скажыце, калі ласка, тэхнічная падтрымка, як мы будзем бачыць паведамленні і пытанні, калі яны будуць? Давайте возьму слово. Я сачу за чатом, адпаведна, калі будуць нейкія цікавыя паведамленні, я буду іх агучваць да нас. Агулам, я так разумею, у нас няма такога строгага рэгламенту, як папярэднія трансляцыі, то бок больш-менш вольны мікрафон, адпаведна, мы можам ужо прыдзеліць увагу такім пытанням, якія раней не агучваліся, і ўсе тонкасці працы нашай папярэдняй агучыць вось на такога кшталту канферэнцыі. І я бы запропанавала, мабыць, самыя вось такія вострыя пытанні, якія ў нас былі дагэтуль, таксама падняць тэму гэтую і абмеркаваць, як мы знаходзілі шляхі, кансэнсусы, кампрамісы, каб вырашыць тыя альбо іншыя пытанні ў пользу нашых людзей, якія зараз ідуць далей ужо па выбарчым працэсе. Дзякуй. Глядзіце, я ўсё ж такі пачну з таго, што абвешчу, што ў нас адбылося. Так, мы зацвердзілі рашэннем агульным камісіі і дапусцілі да ўдзелу ў выбарах 12 спісаў, і будуць абвесткі на афіцыйным сайце каардынацыйнай рады, таму што гэтае рашэнне камісіі аб дапушчэнні выбарчых суб'ектаў да выбараў ужо падпісана і накіравана ў сакратарыят каардынацыйнай рады, таму яны павінны гэтую абвестку выкласці, і фармальна з гэтага часу, калі яна будзе афіцыйна апублікавана, пачынаецца агітацыйная кампанія. Калі фармальна. Дэ-факта яна, канешне, пачалася ўжо ад сёння, таму што ўжо гучалі пэўныя палітычныя заявы ад выбарчых суб'ектаў. Мы са свайго боку, як мы ўжо сказалі, мы яшчэ не прынималі адпаведнага такога палажэння аб агітацыі. Мы яго прымем, я думаю, на наступным тыдні на пачатку, але хочу давесці да выбарчых суб'ектаў і да выбаршчыкаў, што мы не хочам выступаць якімсьці там надзіральным альбо карніцкім органам, там глядзець за кожным выступам, там за кожным гэтым. Па-першае, для таго, каб пазбегнуць таго, каб мы тут не ператварыліся ў нейкую камісію па скаргам, калі там адзін на аднаго пачне скардзіцца, а гэта ўжо ў нас было нават пад гэты час. Так? То бок мы не будзем вырашаць, мы не хочам быць буферам, мы не хочам вырашаць там нічыіх асабістых пытанняў, мы не хочам быць нічыёй зброяй помсты. Вось, таму, калі будзеце да нас звяртацца па гэта, то толькі па справе, што называецца, і палажэнне, якое мы прымем, яно будзе адпавядаць, па-першае, здароваму глузду, па-другое, проста будзе рэгуляваць такія асноўныя моманты нашых узаемадзеянняў з выбарчымі суб'ектамі, з выбаршчыкамі, і вось так агулам. Мы віншуем гэтыя 12 спісаў, якія дапушчаны да выбараў. Калегі, калі у вас ёсць што дадаць да таго, што я сказала, калі ласка. Калі няма, то я тады яшчэ раз працягну і спадзяюся, што можа нам пытанні будуць дадаваць, што ўсё ж такі прэс-канферэнцыя разлічаная на тое, каб былі пытанні, але
мабыць, промо-кампанія збаркавала. Не ведаюць пра гэта, а можа і не цікавяцца. Вось паглядзім, як яно ёсць. Я хочу сказаць яшчэ, што падчас прыняцця намі рашэнняў узнікалі розныя спрэчныя моманты, і я так разумею, не ўсе з іх на зараз вырашаныя. Калі хтосьці не згодны з нашымі рашэннямі, то у вас ёсць 2 дні на тое, каб абскардзіць іх і ў канструктыўным парадку вырашыць. Я думаю, што такія скаргі да нас будуць накіраваныя, і мы, канешне ж, абавязкова будзем іх разглядаць. Зміцер, што ты хацеў сказаць? Не, я толькі хацеў сказаць, што так, цалкам згодны з папярэднім аратарам і чакаем пытанняў ад тэхнічнай каманды. Ну, я ўжо тады дапоўню, як чалец, я хацела бы зазначыць, што, напэўна, упершыню за ўвогуле сваё жыццё я сутыкнулася з хаця б прыблізнай мадэллю, як мусяць выглядаць выбары, таму што мы кіраваліся дакументацыяй, якая нас і з аднаго боку забавязвала, з іншага боку дазваляла на пэўныя нейкія крокі дзеля таго, каб палепшыць умовы для камандаў, якія сутыкнуліся з нейкімі пытаннямі, якія нібыта мусілі заблакіраваць рашэнне, паехалі насамрэч мы вось так агульным шляхам, абапіраючыся на тыя дазволеныя рэчы, якія нам можна рабіць, знаходзілі, і па выніку сёння мы бачым амаль увесь склад тых людзей, якія падаліся, за невялічкім выключэннем, але зноўку гэта былі абгрунтаваныя выключэнні, то бок мы спрабавалі неяк вырашыць пытанне, але, на жаль, гэтыя пытанні так і засталіся ў кантэксце немагчымасці выканання тых крытэрыяў, якія былі запатрабаваныя да ўдзельнікаў. Таму я хацела бы нас асабіста павіншаваць з тым, што, напэўна, мы дзейсна вось зараз тыя першыя першапраходцы, хто дэманструе, як мусіць праходзіць выбарчы працэс, пазнаёміцца з тым, што такое выбарчая камісія, як яна можа быць незалежнай, не прыдзятай да асобных чальцоў. І я хацела бы, канешне, каб тыя, хто пойдуць за намі, карысталіся нашым досведам. У нас кулуарна гучала такая прапанова усю храналогію нашай дзейнасці прапісаць, перадаць у некалькіх тамах нашым нашчадкам, каб яны, калі ў іх выклікаюць нейкія пэўныя рэчы, пытанні, ведалі, дзе шукаць адказ на гэтае пытанне, таму што яно ўжо было намі прапрацаванае. Калегі, я вам шчыра дзякую за канструктыўную працу. Я ўжо казала і яшчэ раз скажу, што я зараз у атмасферы вельмі добрых людзей, якія якасна і адказна падыходзяць да сваёй справы. Таму дзякую. Я спадзяюся, што наш досвед ён будзе вельмі карысны для тых, хто пойдзе за намі. Дзякуй. Я са свайго боку яшчэ хочу звярнуцца да калегаў са сродкаў масавай інфармацыі, таму што акурат пасля ўжо таго, як у нас скончылася адкрытае пасяджэнне, на адным вядомым інтэрнэт-партале адразу ціснулі ўжо матэрыял з відавочна скажонай інфармацыяй па аднаму выбарчаму спісу, якому мы адмовілі. Я не ведаю, наўмысна гэта інфармацыя скажоная дзеля клікбейтнага загалоўку или альбо людзі проста не паспелі разабрацца, але я заклікаю, па-першае, калегаў са сродкаў масавай інфармацыі прафесійна ставіцца да таго, як вы інфармацыю апрацоўваеце, як вы яе падаеце. Таму што ў дадзеным выпадку інфармацыя была скажоная, і я лічу гэта недапушчальным, таму што, па-першае, гэта дыскрэдытуе вас, па-другое, гэта дыскрэдытуе нас, а па-трэцяе, гэта стварае дадатковую напружанасць у інфармацыйнай прасторы, якая, як мне падаецца, зусім нам некарысная. Калі ў нас няма ніякіх пытанняў, то я яшчэ агучу важную частку далейшых дзеянняў адносна нашых выбарчых суб'ектаў, то бок ад моманту, калі ўжо яны атрымалі рашэнне аб тым, што яны дапушчаныя да выбараў, то бок ад зараз
я хочу паведаміць, што сёння, уже ад сёння, мы гатовы даваць доступ кожнаму выбарчаму суб'екту, які дапушчаны да выбараў, на адмысловай старонцы Новай Беларусі. То бок для гэтага створана спецыяльная інфармацыйная прастора, назовем гэта так, дзе у кожнага выбарчага спіса будзе свой умоўны лендинг. І вось каб запоўніць гэты лендинг і атрымаць да яго доступ, калі ласка, дасылайце да нас на нашу афіцыйную скрыню, якую вы ўсе ведаеце, паважаныя выбарчыя суб'екты, афіцыйны запыт, і пасля атрымання гэтага запыта вы атрымаеце доступ да спецыяльнай табельцы. У гэтай табельцы вы запоўніце всю патрэбную інфармацыю, якую палічыце вартай, ўсё, што палічыце вартым паведаміць сябе аб збірацелях для выбаршчыкаў. І такім чынам будзе ажыццяўляцца, як это правильно сказаць, будзе ажыццяўляцца напаўненне гэтай вашай старонкі, адмысловай старонкі. Да панядзелка, то бок цягам бліжэйшых 3 дзён, каманда Паўла Лібера выказала гатоўнасць правесці майстар-клас. Таксама гэты майстар-клас у любым выпадку будзе праведзены і будзе выкладзены яго запіс, але ёсць магчымасць і ўжывую прысутнічаць на гэтым майстар-класе менавіта для тых, хто будзе працаваць са старонкамі. Я думаю, што кожны выбарчы суб'ект накіруе прадстаўніка свайго, які будзе гэтым займацца і справаздачыцца за гэта. І вось такога чалавека можна накіраваць да Паўла Лібера на майстар-клас, альбо потым пераглядзець яго ў запісе, такая опцыя таксама будзе. Таксама на наступным тыдні будзе арганізавана група бета-тэсціроўшчыкаў платформы для галасавання. Яна будзе складацца, гэта група, з прадстаўнікоў выбарчых суб'ектаў, да 5 чалавек ад кожнага суб'екта. Вы, калі ласка, самі вырашайце, каго вы дэлегуеце для гэтага. І лісты з інструкцыямі, як далучыцца да гэтага згуртавання бета-тэсціроўшчыкаў, будуць разасланыя ініцыятарам спіскаў. Таму, калі ласка, сачыце за нашымі паведамленнямі афіцыйнымі на сваіх паштовых скрынях. І яшчэ адно пытанне. На наступным тыдні будзе выдана і апублікавана відэаверсія і таксама тэкставая версія інструкцый для саміх выбаршчыкаў. Там будзе прапісаны алгарытмы, як галасаваць ад момента спамоўкі дадатка, далей алгарытм яго карыстання і так званая зачыстка. Як яго выдаліць, каб не пакінуць ніякіх лічбавых слідоў і каб гэта было небяспечна. Мы наўмысна з гэтым не спяшаемся, з такімі інструкцыямі, ўсё з тых жа паняццяў бяспекі, таму што мы усведамляем, што гэта цікава не толькі нам, і не толькі выбаршчыкам, але і тым, хто захоча гэтыя выбары сапсаваць любымі спосабамі. Вось, таму ёсць такое у нас, скажем так, наўмысная затэрміноўка. І таму мы будзем даваць зараз тую інфармацыю, якая, скажем, агулам зараз патрэбна, а ўдакладненні ўжо будуць там бліжэй да галасавання. Вось так, гэта, скажем, асноўныя поінты. Калі да нас пытанняў няма і ніхто нас не глядзіць, то, калегі, ці ёсць у вас што дадаць да таго, што я сказала? Мне падаецца, ўжо далей пытанне за тэхнічнай часцінай. Адпаведна, мы тут некампетэнтныя за іх адказваць, і мы не будзем зараз дэзінфарміраваць людзей. Усё паступова. Адзінае, што наконт агітацыйнага перыяда, людзі арыентуюцца па датах, адпаведна, мы тут ужо прыпыніць гэты працэс не можам. Адзінае, што да моманту афіцыйных публікацый у нашых, канешне, жадана пачакаць. Дзякую. Зміцер?
А, Змітра няма з намі. Ну і я таксама яшчэ дадам такі важны поінт, што калі ласачка, уважліва, даражэнькія, сачыце і за паведамленнямі і дбайце пра сваю бяспеку. Таму што мы са свайго боку зрабілі ўсё, каб гэтыя выбары адбыліся максімальна бяспечнымі, але падбайце пра сябе і проста выконвайце інструкцыі. Я гэта паўтараю 100-500 разоў і буду паўтараць увесь час, таму што гэта вельмі важна, каб вы таксама усведамлялі сваю адказнасць за свае дзеянні. Ну, тады ў нас усё. Калі пытанняў да нас няма і мы асноўнае прагаварылі, то вялікі дзякуй.